Припинок. Диспетчерський пункт. Завод «Цветотрон». Наступний припинок. Ковальова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Ковальова. Автобус рухається по маршруту номер 23. Припинок. Ковальова. Наступний припинок. Пугачова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Пугачова. Поважанные пассажиры, не забывайте своечасово оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынак. Пугачова. Наступны прыпынак. Пугачова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Пугачова. Припинок. Пугачова. Наступний припинок. Микрорайон Лагуна. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Микрорайон Лагуна. Припинок. Микрорайон Лагуна. Наступний припинок. Ринок Лагуна. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Ринок Лагуна. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Автобус рухается по маршруту номер 23. Припинок. Рынок Лагуна. Наступный припинок. Луцкая. Осторожно, двери зачиняються. Наступный припинок. Луцкая. Поважаныя пассажиры, будьте узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Прыпынак. Луцкая. Наступны прыпынак. 28 ліпеня. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. 28 ліпеня. Припинок. 28 ліпеня. Наступний припинок. Вяслярний канал. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Вяслярний канал. Припинок. Вяслярний канал. Наступний припинок. Центр молодежной творчости. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Центр молодежной творчости. Поважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. УВД Брестского облсполкома напоминает, в ходе телефонных разговоров не сообщайте кому-либо информацию о имеющихся банковских платежных картах и поступающих СМС-кодах. Это могут быть мошенники. Будьте бдительны. Припынок. Центр молодежной творчости. Наступный припынок. Зеленая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Зеленая. Паважаныя пасажыры, будьце уважлівымі і асцярожнымі пры адкрыванні і закрыванні дзвярэй. Припинок.
зялёная. Наступны прыпынак мопра. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак мопра. Прыпынак мопра. Наступны прыпынак бульвар касманаўтаў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак бульвар касманаўтаў. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 23. Прыпынак бульвар касманаўтаў. Наступны прыпынак Гогаля. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Гогаля. Прыпынак Гогаля. Наступны прыпынак універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак універсітэт. Прыпынак універсітэт. Наступны прыпынак завод газаапарат. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак завод газаапарат. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак завод газаапарат. Канцавы прыпынак.